Дзяржаўны архіў Брэсцкай вобласці адзін з найбуйнейшых у краіне. Менавіта тут захоўваюцца дакументы і дадзеныя, якія датычацца тэрыторый сучаснай Брэсцкай вобласці. Архіўныя матэрыялы ахопліваюць звесткі з 1919 года і па сённяшні дзень. Немагчыма нават уявіць увесь аб'ём інфармацыі, якая захоўваецца ў сценах гэтага будынку. На сённяшні дзень Дзяржаўны архіў вобласці налічвае мільёны экземпляраў. Государственный архив Брестской области был создан 11 февраля 1940 года. То есть в этом году ему исполнилось уже 80 лет. Основными задачами архива являются обеспечение постоянного хранения документов, имеющих научно-историческую, социально-культурную, практическую ценность и значимость. К основным функциям относятся обеспечение сохранности документов, проведение работ по улучшению физического состояния документов, ремонт, реставрация, обеспыливание, дезинфекция. Усе архіўныя дадзены строга ўпарадкаваны. На спецыяльных сцеллажах роўнымі радкамі знаходзяцца фонды з звесткамі аб разнастайных падзеях і арганізацыях. Непадрыхтаванаму чалавеку могуць спатрэбіцца гады, каб адшукаць неабходны дакумент. Але для работнікаў архіву, сапраўдных прафесіяналаў сваёй справы, гэта не даставіць аніякага клопату. Ветлівыя супрацоўнікі з радасцю дапамогуць адшукаць неабходную інфармацыю, бо, як прызнаюцца самі, гэта самая прыемная частка іх працы. Приходят к нам как студенты, магистранты, преподаватели вузов, как приходят просто граждане, интересующие своей историей своей семьи и так далее. Обращаются к нам журналисты за поиском какой-либо информации, обращаются люди за сведениями биографического характера, ищут наши сотрудники и находят иногда очень интересные сведения, люди потом благодарят. В общем-то, благодарность людей – это, наверное, одно из самых важных в нашей работе. Работа архівістаў неверагодна адказная – захоўваць і аднаўляць дакументы. Дзякуючы іх працы пішуцца кнігі, падручнікі, праводзяцца даследаванні. Таму з упэўненасцю можна сказаць, што гэтыя людзі захоўваюць гісторыю нашай вобласці і нашай спадчыны. Константин Свідунович, Алексей Рыбкін, Вячеслав Сенкевич, тэлерадыёкампанія «Брэст».